Вітаю ўсіх, з вами Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова, а маімі суразмоўцамі, з якімі мы гэта ўсё і абмяркуем. Два партыйных старшыні. Старшыня партыі правай, партии Белорусский народный фронт Рыгор Кастусёў. Добрый день. Левое крыло белорусской демократичной оппозиции, старшыня белорусской социал-демократичной партии Игорь Борисов. Добрый день. Добрый день, шановное господарство. Ну что ж, с чего пачнем абмяркоўваць падзеі? Я думаю, что лепш за ўсё с того, что наближается до нас як цунамі усебеларускі народны сход, які абмяркоўваецца паўсюль, і запрашэнне ўзяць удзел у якім вы абодва атрымалі. Так. Прычым нават афіцыйнымі тэлеграм-каналамі было анансавана прысутнасць на гэтым сходзе Ігора Борисова. Так вот, Ігор, что дало подставы мерковать этим писакам у телеграм-каналах, что ты вось нібыта абавязкова будешь присутнічаць? Я думаю, что яны выдали жадаемое за сапраўднае. То бок і не больш не менш, і ніякай згоды я не даваў. Я адзінае, што адрэагаваў, што мы будзем прымаць супольныя рашэння нашымі партыйцамі, кіруючымі органамі. На жаль, больш шырока гэта абмеркаваць не атрымалася, бо тэрміны былі абмежаваныя, але пасяджэнне прэзідыума мы учора паспяхова правялі і выказалі сваю пазіцыю не ўдзельнічаць у гэтым мерапрыемстве. Спадар Ігор, я ведаю, што таксама было такое партыйнае абмеркаванне гэтага пытання, а мяне ўвогуле здзівіла сама пастаноўка абмяркоўваць, удзельнічаць ці не удзельнічаць. Вот для мяне здавалася, што апазіцыя як бы вызначылася адназначна наконт самого гэтага сходу, і якое яшчэ абмеркаванне, а можа быць паўдзельнічаць? Ну, такога пытання нават не паўстала, што а можа быць паўдзельнічаць сярод сяброў Сойма. Але менавіта працэдура абмеркавання гэта ёсць партыйны парадак, ёсць кіруючы орган Сойм, і ў прамежках паміж з'ездамі толькі Сойм мае права прымаць такое або іншае рашэнне. Таким чынам, чисто вот так вот, каб выканаць працэдуру. Так, чисто працэдурна, нягледзячы на тое, што адзінагалосна вырашылі не ўдзельнічаць, працэдура павінна быць выканана. Я адзін момант ставлю, вельмі важны. Часта кажуць, што дэмакратыя гэта каштоўнасць, але забываюць, што дэмакратыя гэта працэдура. І калі арганізацыі прытрымліваюцца у тым ліку дэмакратычнай працэдуры, гэта якраз такі адзін складнік і паказчык дэмакратычнасці гэтых арганізацый. Калі некаторыя кіраўнікі аднасобна імгненна прымаюць рашэнні, тады пытанне, чым яны адрозніваюцца ад цяперашняга кіраўніка нашай краіны. Але усе пагаджаюцца, як прадстаўнікі улады, структур там пэўных дзяржаўных, так і прадстаўнікі дэмакратычных сіл, што ў грамадстве неабходны распачаць нейкі ўсё ж такі дыялог, пачаць нейкае там дапаразуменне шлях. Ці не быў бы вось такі першы крок, ці ўжо другі, вось улада зрабіла першы крок, запрасіла вас да ўдзелу у гэтым сходзе, вы прыйшлі, можа там бы пачаўся гэты дыялог? А вы адмовіліся? Ну, я вам, ведаеце, распавяду трошку, вярнуся да часоў, калі толькі закончылась выбарчая кампанія. Многія актывісты партыі БНФ на месцах і ў Гародні, ў Віцебску, Лідзе, іншых гарадах, у тым ліку і ў Мінску, мы спрабавалі распачаць дыялог, перамовы з уладамі мясцовымі, цэнтральнымі, наконт таго, што трэба прыпыніць гвалт над пратэстоўцамі, а толькі-толькі пачынались гэтыя падзеі. Ну, тады яны былі не гатовыя, а вот сказалі 11 лютага мы будзем гатовыя. Ну, пазнавата. Пасля таго, калі нашы людзі папалі пад рэпрэсіі, адзін з нашых сяброў Сойма асуджаны на 5 гадоў, як я магу, як старшыня партыі, удзельнічаць у гэтых перамовах, калі гэта перамовы на першым пачатку былі адсунуты і не прынятымі беларускімі ўладамі. А зараз яны нас запрашаюць, давайце да перамоваў. Гэта будзе выглядаць непаразуменне сярод сяброў партыі. Гэта будзе выглядаць, я скажу, непрыстойна і з майго боку выглядала бы.
Але як магчымасць агучыць там вот сітуацыю, да прыкладу, з асуджаным сябрам сойма БНФ? Ну, яны пра гэта ўжо ведаюць, мы даўно эту інфармацыю давялі. А вот уявіце, што я прыйшоў на гэты ўсебеларускі народны сход, і там выносіцца пытанне па забароне чырвона-белага сцяга і па прызнанні гэтага сцяга экстрэмісцкім. І тут же прысутнічае Ігор Барысаў, як старшыня партыі, і Рыгор Кастушоў, як старшыня І галасуе партыі. за прызнанне. Да, ну, галасуем ці не галасую, але прысутнічаем. Для мяне гэта было б тое самае, што апусціць мяне галавой у дзярмо, вот я бы так успрыняў бы эту сітуацыю. Ігор, Ну, чаму вы не пайшлі на дыялог? тут пытанне статус у якасці каго цябе ў тым ліку запрашаюць. Статус быў агучаны, што гэта статус госця, адпаведна ты не маеш ні на што ўплыву. Я перапытаў у чалавека, які запрашаў, ці можна будзе выступіць, бо гэта важна. Гэта пытанне, вакол якога ішла дыскусія, ісці выступіць, ці проста ісці пасядзець ціхонечка там у 136 шэрагу і легітымізаваць сваю прысутнасцю. Хай сабе ты і не згодны з тым, што адбываецца, так? Але ты легітымізоўваеш у тым ліку і само неканстытуцыйнае мерапрыемства, тому што всебеларускі народны сход гэта ніякім законам, ніякай канстытуцыі не прапісана. І, натуральна, вельмі вялікая увага да гэтага неканстытуцыйнага мерапрыемства з боку і сродкаў масавай інфармацыі, з боку грамадзян, якія, на маю думку, яны яго вельмі моцна пераацэньваюць. Як сказаў Мячеслав Іванович Грыб, не трэба ўвязвацца ў спаборніцтва наконт вылучэння дэлегатаў, таксама праводзіць нешта альтэрнатыўнае. То бок гэта не тая вайна, дзе трэба ламаць копі. Гэта першае. Другі момант, на маю думку, вельмі важны, таму што мы былі адкрытыя ў сваіх пазіцыях і намеры таксама удзельнічаць у перамовах, скажем, не так шырока, не там, дзе 2700 чалавек, дзе цябе ніхто не пачуе і не прыслухаецца, не абмяркуеш. А больш вузкім складам, у верасні, нагадаю, 10 палітычных партый падпісалі сумесную рэзалюцыю, дзе казалі пра крызіс, які пачаўся ў краіне, пра неабходнасць рэпрэсій, пра гатоўнасць весці перамовы. Аднак гэта все было праігнаравана. Мы таксама накіроўвалі і ў мінскі гарадскі савет свае прапановы па стабілізацыі сітуацыі ў сталіцы. Аднак гэта все было ігнаравана. І, канешне, калі ўжо певень клюнуў, то уладзе спатрэбілось, ну, хоць хтосьці, да, у якасці суб'ектаў таго, каб паказаць, што і тут была таксама апазіцыя. Але я мяркую, што на гэтым сходзе мы ўбачым толькі Ганну Канапацкую. Пытанне, ці належыць яна да апазіцыі зараз. А гэтага хопіць для легітымізацыі? Ну, для нас яна ніхто, каго яна будзе прадстаўляць на гэтым сходзе. Дарэчы, я разумею, што можа быць не ў вашай кампетэнцыі пытання, але тым не менш. Ось Ігор просто сказаў пра тое, што таму чалавеку, які яго запрашаў, ён задаў пытанне, ці можна будзе выступіць, яму сказалі, што пасядзіш, паглядзіш і гэтак далей. Ну, сказалі так, што гэта пытанне трэба, адназначнага адказу не было. Я просто ведаю, што з допісаў Канапацкай, што яна актыўна рыхтуецца да выступу на сходзе. Атрымліваецца, што яна дамаглася, каб ёй далі магчымасць выступіць. То есть была такая магчымасць. Увогуле сказалі, што мы тут параімся, паглядзім, можа быць, Барысаву там дадзім выступіць, нешта там такое прагучала, ці адразу сказалі, не, у вас магчымасці не будзе. Там прагучала, што чалавек, які тэлефанаваў, ён сказаў, што ён займаецца толькі запрашэннямі. То бок, ён не ведае, дадуць слова, не дадуць, трэба гэта ўдакладняць, і гэта зойме час. Было такі адказ неадназначны. Я тэхнічны супрацоўнік, я ведаю гэта, да. Ну, а мне за яго подпісам прыйшоў ліст, нават 2 лісты, але там нават у тым лісце не ўказана, у якасці каго я запрашаюсь. Пасля ліст прыйшоў таксама. Дарэчы, як там вас пісочылі таксама афіцыйныя каналы, што Кастусёў заблытаўся ў паказаннях. Спачатку ён сказаў, што не будзе ўдзельнічаць, бо яго не запрашалі, а потым, што позна прыйшло запрашэнне, ці што-то там такое. Я такога не бачыў. Прапусцілі, не адсочваеце, што пра вас пішуць? Да, ведаеце, не ўбачыў. Трэба будзе паглядзець, пачытаць. Яшчэ
яшчэ одна тэма, перш чым мы дойдзем да учорашняй падзеі увогуле так стану нашай апазіцыі, я б хацеў удакладніцца вельмі такі надзённае пытанне. Гэта 25 сакавіка, дзень волі. Мінулы раз вы, як калі былі ў нас у эфіры, вы казалі, што ўсё ж такі аргкамітэт ужо збіраецца, фактычна сабраўся, ідуць там пэўныя дакументы пададзеныя. На сёння у якім стане сітуацыя? Пададзеныя дакументы на тое, каб атрымаць дагавор са службамі камунальнымі, хуткай дапамогай і міліцыяй. Бо толькі наяўнасць гэтых дагавароў будзе мець магчымасць для нас падаваць заяўку ў гарвыканкам на правядзенне мерапрыемства. Мы ўжо размаўлялі і з Ігорам Барысавым на гэты конт. Я ўжо размаўляў і з Купавай, размаўляў ужо з іншымі. Адназначна, калі будуць гэтыя дагавары аформлены, то заяўку ў гарвыканкам мы будзем падаваць супольную. Хуткая дапамога і камунальнікі нам уже ідуць насустрач, у нас уже размовы адбываюцца і ўжо дагавара гатовы, а міліцыя пакуль што ніякім чынам не адрэагавала. Вось на сённяшні дзень сітуацыя такая. Ігор, якім вам бачыцца магчымасць правядзення сёлета дня волі, святкавання? Я думаю, што гэта ўжо не той фармат, які панаваў, скажем, не тая атмасфера, якая была апошнія 3 гады, атмасфера свята, скажем, ад гэтага гэты фармат ужо ў гэтай сітуацыі абсалютна непрымальны. Я мяркую, што гэта магло быць такіх 2 варыянты. Альбо гэта масавае шэсце па вызначанаму маршруту па гораду Мінску, але мы разумеем, што калі ўлада пачала вайну з бел-чырвона-белай сімволікай, то зрабіць гэта бяспечна для ўдзельнікаў гэта зараз немагчыма, а падставіць статус афіцыйных арганізацый гэта небяспечна для самых арганізацый, потому што аднакратнае парушэнне закона аб масавых мерапрыемствах можа прывесці да іх ліквідацыі. Это першы фармат і магчымы, так? Які бы мог быць. Другі фармат гэта, скажем, тым же самым Бангалоры, гэта маштабны збор подпісаў у падтрымку бел-чырвона-белага сцяга, аб тым, каб не то, што яго забараніць, а каб ён стаў, каб спыніўся на яго ціск і ўсе вось гэтыя незразумелыя сітуацыі, якія адбываюцца вакол яго. Таму што гэта наш дзяржаўны сцяг узора 91-95 гадоў. Гэта сцяг, пад якім была ўтворана Беларуская народная рэспубліка, гэта частка нашай гісторыі, і не шанаваць яе гэта поўнае глупства. Тым не менш, спадар Ігор, як вы сабе ўяўляеце, нават пры лепшым сцэнары, што ідуць насустрач і дазваляюць, да прыкладу, шэсце па вуліцах, там, я не ведаю, ад Акадэміі Даук да Бангалор, традыцыйны маршрут, да прыкладу. У той жа час, ведаючы сітуацыю, калі палююць на стужачкі бел-чырвона-белыя, а не тое, што на сцягі, на жалюзі і на штаны, то як вы сабе ўяўляеце гэтую сітуацыю? Асобным пунктам будзе прапісана, што тыя людзі, якія ідуць у калоне, ім дазволена несці бел-чырвона-белы сцяг, а калі гэтага пункта не будзе прапісана то, што вы звернецеся да удзельнікаў гэтага акцыі, што ідзем усе без сімволікі? Адназначна, што ад сімволікі не партыя БНФ. Я думаю, што і сацыял-дэмакраты мы ніколі ад сімволікі бел-чырвона-белага сцяга не адмовімся. І хоча беларуская ўлада гэта улічваць ці не хоча, ёй прыйдзецца гэты фактар улічваць. Наша, напрыклад, партыйная сімволіка, яна ўтрымлівае якраз такі бел-чырвона-белы сцяг з ружай, партыйнай сімволам сацыял-дэмакраты. Таму я не ведаю, як ад гэтага можна адмовіцца. Тым больш яна афіцыйна зарэгістраваная. Все ж таки, мне просто не зразумела, калі вы не адмовіцеся, але, скажем, тыя, хто дакументы падпісвае там у Менгарвыканкаме, ён кажа, ніякі пункт мы там наконт сімволікі прапісваць не будзем, гэта нас не тычыцца, і ўсё. Атрымліваецца, мы ставім людзей у такую сітуацыю, што фактычна, ідучы са сцягам, вы ставіце сябе пад удар. Зразумела, што кожны чалавек будзе сам вызначацца, і ці яму са сцягам, ці яму ці без сцяга, ці зусім не ўдзельнічаць, але адназначна
мы будем добиваться, домагацца таго, каб наша заявка у гарвыканкаме была прынята, каб наша заявка была разгледжана і каб атрымаць дазвол на правядзенне мерапрыемстваў, прысвечаных чарговай гадавіне Беларускай Народнай Рэспублікі. Я от задам пытанне, а хіба раней было па-іншаму? Прыгадаць 19-18 год. Можна было выкарыстоўваць нацыянальную сімволіку толькі на тэрыторыі, дзе адбываецца мерапрыемства. Як толькі ты за яе выходзіш, адразу да цябе падыходзяць супрацоўнікі міліцыі і просяць, прыбярыце, альбо вот мы зараз вас А вы заберем. успомніце 2017 год, што адбывалася? Ну, я там все памятаю, але такога палявання да нават спалучэння колераў, а не толькі што да канкрэтнага сцяга там. Тут ведаеце, тут зараз вот пасля выбарчай кампаніі, калі людзі масава пачалі выкарыстоўваць чырвона-белыя сцягі і герб пагоня, у гэтым беларуская ўлада пабачыла, што бальшыня беларускіх грамадзян нашай краіны не падтрымлівае гэтую ўладу. Калі раней яны, дзесьці, так сказаць, прыхавана казалі, што бальшыня за рэжым, то зараз ужо адназначна, відавочна бачна, што бальшыня насельніцтва супраць рэжыма. І зразумела, што ім трэба гэта якім-то чынам прыглушыць, застрашыць, арыштаваць, аштрафаваць, пасадзіць у турму. Але нават не гледзячы на гэта, вы бачыце, што кожны дзень людзі выходзяць з чырвона-белымі сцягамі, хай у дварах. І самае небяспечнае для беларускіх уладаў, у людзей ужо чырвона-белы сцяг і ў мазгах, і ў сэрцы. І адтуль яго ўжо ніякім чынам не вытравіш. Фактычна ідзе дэмакратычная рэвалюцыя. Я учора акцэнтаваў увагі на некаторых момантаў, што у 1918 годзе адбылася ідэалагічная рэвалюцыя, калі беларусы пераадолелі вось гэты комплекс непаўнавартасці і пажадалі, захацелі стаць самастойнай дзяржавай. У 91 годзе адбылася палітычная рэвалюцыя, калі Беларусь реально стала незалежнай дзяржавай, а ў 2020 годзе 9 жніўня пачалася дэмакратычная рэвалюцыя, калі людзі хочуць дэмакратычнай формы кіравання. І сімвалам гэтага стаў чырвона-белы сцяг. Фактычна улада змагаецца ўжо не то просто там за пазіцыяй ці некаторымі арганізацыямі, яна змагаецца з беларускім народам. І сапраўды пагаджуся, што тая колькасць людзей, якія кожны дзень выходзіць з чырвона-белымі сцягамі, гэта якраз такі сведчанне таго, што гэтыя колеры, яны сапраўды небяспечныя. Я думаю, што ў першую чаргу таму, што яны не толькі ад таго, што яны больш прывабныя, а таго, што гэта зусім іншая ідэалогія, гэта зусім іншы свет, гэта зусім іншыя спадзяванні, і ўлада дэманструе якраз такі нездольнасць канкурыраваць нармальнымі дэмакратычнымі спосабамі у ідэалагічным плане. Таму і насаджаюцца вось гэта ідэалогія, ідэолагі. Зараз на кожным будынку чырвона-зялёны сцяг, уздоўж праспекта незалежнасці на кожным слупе іх па 5, можна туды 25 павесіць, але сапраўды сэрца з галавы гэта ўжо не выкінеш. Я думаю, што задача зараз кожнага беларуса, які лічыць сябе дэмакратамі, які лічыць, што надышоў час, каб задача палягае ў тым, каб выхаваць у сваіх сем'ях вось гэта каштоўнасць гэтых сімвалаў, каштоўнасць беларускай дзяржавы і дэмакратыі. І каб у выпадку спрыяльных умоваў у нас ужо яшчэ больш шырокая была глеба для дэмакратычных зменаў. Ну, увогуле, некаторыя кажуць, што тут нават не дэмакратычная, там, скажем, рэвалюцыя, а нацыянальна-вызваленчы рух. Хто называе буржуазная, таксама і такія ёсць выказванні. Якая бы гэта рэвалюцыя не была, але гэта рэвалюцыя ў свядомасці людзей. Адайду крыху ад сваіх пытанняў. Павел Рудніцкі пытаецца адмыслова пытанне да Рыгора Кастусёва. Чаму вы ходзіце на БТ і ўдзельнічаеце там у ток-шоу? Гэта моя пазіцыя з даўніх часоў. Я скарыстоўваю любую магчымасць, каб данесці грамадзянам Беларусі пазіцыю партыі БНФ па тых або іншых пытаннях. Для мяне, як для старшыні партыі, і не толькі старшыні партыі, як фронтаўца, ёсць цікаўнасць не толькі да нашых прыхільнікаў. Я павінен думаць і пра тых людзей, хто сумняваецца ў пазіцыі партыі БНФ. Нават пра тых людзей, хто з'яўляецца прыхільнікам Александра Лукашэнкі. Тых людзей, хто глядзіць беларускае тэлебачанне. Мы павінны рабіць усё, каб змяніць свядомасць і тых, хто глядзіць БТ, і тых, хто прыхільна ставіцца да Лукашэнкі. Менавіта вось такая праца
і сталася тым вынікам, што ўжо не 80% падтрымліваюць Александра Лукашенко, а наадварот 80% насельніцтва Беларусі супраць існуючага рэжыма Александра Лукашенко ў Беларусі. Менавіта вось наша такая праца супольная, у тым ліку і паходы на БТ, далі такі поспех. Добра, на завяршэнне гэтай тэмы 25 сакавіка, безумоўна, мы да яе будзем вяртацца яшчэ далей, але пакуль што разгледзім вот как бы два варыянта. Першы, кажуць, можете сабе правесці там дзе-нибудь на пляцоўцы у парку 50 год перамогі кастрычніка, ці як ён там называецца. Другі варыянт забарона, то есть пытанне такое атрымліваецца, ці пагодзіцеся на нейкія там высілкі, ці то толькі ў парку, ці то толькі на бангалоры без усялякага шэсця, альбо калі дазволу не будзе, ці пойдзеце на несанкцыянаванае. Ну, зразумела, што прымаць будзем рашэнне штабам, супольна з тымі, хто будзе падпісваць эту заяву. Ну, зразумела, што мне зараз цяжка сказаць, якое будзе рашэнне прынята супольнае, але маё меркаванне, што трэба скарыстаць магчымасць атрымаць дазвол на самую шырокую пляцоўку, ну, накшталт плошчы Свабоды, вот мне спадабаецца. І назва, і месца, ну, хаця бы оперны тэатр, або іншае месца ў цэнтры горада. Ну, мы ж разам з сацыял-дэмакратамі дамагліся ў 18 годзе правядзення каля опернага тэатра. Тады мала хто спадзяваўся, што будзе поспех. І я памятаю, колькі было крытыкі і ў адрас партыі БНФ, адрас іншых арганізацый, якія падпісалі эту супольную заяву. І ўсе казалі, што, ну, не ўсе, многія казалі, што нічога не атрымаецца, але ў 18 годзе гэта атрымалася. І я лічу, што менавіта 18 год стаўся тым штуршком да падзеяў 2020 года і ўжо 21 года. Цалкам пагаджуся, тут складана нешта дадаць, за выключэннем таго, што для людзей, якія могуць патэнцыйна прыйсці на гэта мерапрыемства, у 2021 годзе будзе вельмі важных два моманты. Першы — гэта бяспека, ці здольныя яны бяспечна ўдзельнічаць у гэтым мерапрыемстве, і ад яго будзе залежаць масавасць, маштабнасць правядзення. І другое, ці можна будзе выкарыстоўваць наш нацыянальны сцяг. Таму што калі прыйсці на мерапрыемства і без нацыянальнага сцяга, ну, я не ведаю, гэта такое крывадушнае. Это будзе траур. Да. Добра, да іншых мы тэмаў. І перш, Ігар, што там адбываецца зараз у Пінску? У Пінску сёння пачаліся ператрусы у актывістаў беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі грамады. Былі затрымана некалькі чалавек, у тым ліку кіраўнічка пінскай гарадской арганізацыі Вераніка Іванова. У іх канфіскавалі мабільныя тэлефоны, жорсткія дыскі забралі, і, наколькі апошняя інфармацыя была, пачалі вызваляць. Вот. Ну, прычыны тут, в принципе, розныя могуць быць. Я не выключаю, што гэта можа быць звязана з тым, што, напрыклад, тая ж сама Вераніка Іванова, яна удзельнічае ў платформе «Сход», яна там вылучаецца, таму што літаральна не так давно выйшаў рэпартаж па БТ адносна яе, якая яна махлярка, так званая, ну, і 3 хвіліны гаварылі пра гэта, а потым 5 хвілін, што пра яе ўдзел у гэтым сходзе. Такі вот рэпартаж злеплены з 2 частак. І наколькі паведамілі мясцовыя журналісты пінскія, прычына магла стаць таксама быць звязана з удзелам у пратэсных акцыях у горадзе Пінску. Спадар Ігор, як у рэгіёнах да сябраў партыі БНФ нейкі ціск апошнім часам узматніўся? Ну вот па прыкладзе, скажем, сябраў сацыял-дэмакратычнай партыі, як там наехалі ў Пінску. І не толькі ў Пінску, і ў Гомелі. І такое ж самае адбываецца і з сябрамі, з актывістамі партыі БНФ, ну, напрыклад, у Воршы, у Гародні, да ў Магілёве. Поэтому мы стараемся в какой-то ступені, в першую чаргу, вот, падзейнічаць на ўлады, каб все-таки наши сяброў перастрахавацца ў плане арыштаў, затрыманняў, штрафаў. Хто-то, як кажуць, шифруецца, хто-то куды-то з'язджае, але внутрі Беларусі. Збольшага,
ну, дакладней не збольшага, а сяброў партыі БНФ, тых, хто з'ехаў па-за межы нашай краіны, толькі некалькі чалавек. Мы стараемся людзей захаваць тут на Беларусі. І менавіта захаваўшы людзей на Беларусі, зрабіць усё, каб іх перастрахаваць ад арыштаў, затрыманняў і штрафаў. Да ўчорашняй падзеі 7 лютага ў Мінску прайшоў другі форум левых дэмакратычных сіл Беларусі. Ганаровы госць, прадстаўнік, самы правы, можна сказаць, прадстаўнік дэмакратычных сіл Беларусі, старшыня партыі БНФ. Ігор, а ўсё ж такі, які сэнс? Гэта быў такі адказ на ўсебеларускі сход. Для чаго? Вот якая мэта правядзення гэтага сходу менавіта вот у гэты час напярэдадні гэтага сходу? Ну, ў нейкай ступені гэта так супала, але я мяркую, супала на нашу карысць, што адбываецца і ўсебеларускі народны сход, і ўвага да яго, і да іншых мерапрыемстваў у гэты перыяд яна завышаная. Таму, натуральна, другі форум левых дэмакратычных сіл, ён, скажам, не ставіў адну з галоўных мэтаў, але ну, вот, і гэта таксама была ужыта, скарыстана вось гэта мэта. Але асноўная, конечно, мэта гэта выпрацоўка сацыяльна-эканамічнага парадку дня, потому што мы ведаем, што палітычны парадак дня ён сфармаваны. Тут любога кіраўніка палітычнай партыі разбудзі ноччу, ён раскажа асноўныя 3 пункты, што трэба рабіць. Мы ведаем гэта і правесці амністыю, і спыніць гвалт, і пачаць расследаванне ўсіх вось гэтых фактаў злоўжывання уладай, і правесці новыя выбары ўсіх узроўняў пад наглядам АБСЕ з прызначэннем новага склада цэнтр выбаркама і толькі пасля ўжо займацца рэформамі, то пытанне да сацыяльна-эканамічнага парадку дня яно было адкрытае, а мы ведаем, што левыя, левацэнтрысцкія дэмакратычныя арганізацыі яны заўсёды не разлучаюць палітычныя патрабаванні з сацыяльна-эканамічнымі. Яны як бы ідуць разам. І вот мэта форума была у прыняцці 2 маніфестаў. Гэта палітычнага маніфеста, які фактычна прадубляваў ужо тое, што вітае ў паветры і агучана іншымі прадстаўнікамі апазіцыі і дэмакратычных сіл. І таксама быў прыняты сацыяльна-эканамічны маніфест. Я думаю, ён сёння будзе надрукаваны, 2 маніфесты, таму што рэдакцыйная камісія, яна працуе над канчатковымі праўкамі для таго, каб гэта прадставіць. Навошта гэта ўсё праводзілася? Гэта ў тым ліку для развіцця палітычнай дыскусіі, каб паказаць, наколькі развіваецца левая дэмакратычная ідэалогія в Беларусі, наколькі левыя палітычныя сілы яны здольныя разам узаемадзейнічаць, наколькі яны гатовы сінхранізировать свае пазіцыі. Ну і не трэба забываць, што напярэдадні у нас яшчэ чакаюць выбарчыя кампаніі. Гэта першая па плану, гэта выбары ў мясцовыя саветы, і все нашы кандыдаты, якія пойдуць у гэтую выбарчую кампанію, натуральна, яны будуць выкарыстоўваць напрацоўкі, у тым ліку гэтага форуму. Дарэчы, спадар Ігор, калі ўжо загаварыў проста Ігор пра мясцовыя выбары, я ведаю, што і партыя БНФ таксама рыхтуецца да ўдзелу ў мясцовых выбарах, і пытанне да абодвух. Вы бачыце сэнс удзелу ў нейкіх выбарах, выбарчых кампаніях сёння ў тых умовах, як мы бачым, як это ўсё адбываецца? Вот, Зміцер, вы своечасова поправились. Я хотел поправлять вас. Не выборы, а менавіта выбарчая кампанія. І вот я яшчэ... Выбары, я сказаў, для Барысава, а для вас выбарчая кампанія. І для нас выбарчая кампанія былі апошнія 26 год. Мы на гэтым акцэнтавалі. У іх таксама выбарчая кампанія. Вот менавіта удзел партыі БНФ, удзел іншых арганізацый палітычных ва ўсіх палітычных працэсах у Беларусі паспрыяў таму, што адбылося, што сталася ў 2020 годзе. Вот вы зразумееце, што без цяжкай такой працы не было бы 2020 года, не было б бела-чырвона-белых сцягоў, не было б такой масавасці ў 300 000 чалавек у Менску, не было б такой масавасці ў іншых гарадах. Гэта вынікі цяжкай працы на працягу 26 год. Такім чынам працягваем працаваць без спадзеваў на нейкія... Мяне спадзеў, у нас агульны спадзеў ратаваць Беларусь. Вот ведаеце, вот чаму я учора, старшыня партыі БНФ, прыйшоў на форум левых сілаў павітаць
удзельнікаў. Это было маё вот наступнае вам пытанне. Так. Чаго вы пайшлі да левых, вы А правы? можна я адкажу на Ну, гэта калі ласка, пытанне? давай ты, а Потому пачну што я. Рыгор Андреевич, он сказаў вельмі трапную рэч, што у самалёта два крылы, і калі ты ляціш, ёсць левае крыло і ёсць правае крыло. І самалёт можна расцэньваць як нашу краіну, ну, это як метафарычны выраз, але ён сапраўды трапны, і цяжка ўявіць Беларусь без левых альбо без правых, скажем. І гэта для завершанасці функцыянавання гэтых інстытутаў грамадства. Это мусіць быць. Палітычны плюралізм, ён мусіць прысутнічаць. Мы, конечно, мусім канкураваць за некаторыя там рэчы, да? Мы по-рознаму расстаўляем акцэнты, але ў цэлым у нас павінна быць выпрацавана агульная канцэпцыя як нацыянальнай палітыкі, так і ввогуле бачання, у якім напрамку павінна стратэгічна рухацца наша краіна. І вы зразумееце, што у нас ёсць адна мэта. Нам трэба ратаваць Беларусь. От ведаеце, я калі гляжу на нарады, якія праводзіць Лукашенко, або якія нарады праводзяць там у Савеце міністраў, іх по-рознаму называюць. Іх называюць, што пасяджэнне пленума ЦК Компартыі. Нет. Я іх разглядаю як пасяджэнне у Кітаі, Компартыі Кітая часоў Мао Цзэдуна. Чаму менавіта так? Вы заўважце, чыноўнікі выконваюць любы загад Александра Лукашэнкі, не прадумваючы, не пралічваючы яго. Трэба закінуць грошы у сельскую гаспадарку, закінулі, закапалі. Трэба ў дрэваперапрацоўку, закінулі мільярды. Трэба там у цэментную прамысловасць, мільярды закінулі. І ведаеце, вот я калі-небудзь жартам, а можа і ўсур'ёз, вот памятаеце, ў свой час у Кітаі была такая плынь, закінута Мао Цзэдунам, будаваць сталеплавільныя печы на агародах у сялян. Для таго, каб масава выпускаць чугун і сталь. Ну, што-то атрымалася, это атрымаўся анекдот, або, як памятаеце, у Кітаі вараб'ёў знішчалі за то, што варабі многа з'ядаюць зерня. І чыноўнікі кітайскія выконвалі. Вось менавіта я зараз разглядаю беларускіх чыноўнікаў вось менавіта з такога пункту гледжання. Калі Лукашенко загадае ім будаваць доменныя печы на агародах у беларускіх сялянаў, будуць будаваць. Калі скажа забіваць вараб'ёў, пайдуць масава знішчаць вараб'ёў. Стужачкі ездзіць вечарамі. Да, вот стужачкі яны ўжо зрезаюць. Зрезаць, будуць ездзіць зарезаць. Таму яны, да, таму нашы чыноўнікі ўжо да пленума ЦК Компартыі КПСС часоў Савецкага Саюза ўжо не дацягваюць. Я так зразумеў, што ўсё ж таки да такога нейкай супольнай працы ці кансалідацыі намаганняў левыя і правыя гатовы ў сённяшніх умовах, а пытанне пра іншае, ці гатовая вот наша класічная, там, традыцыйная, старая, выбірайце конечно, любое слово, якое вам больш падабаецца, апазіцыя да супольных дзеянняў з апазіцыяй так званай новай. Ну, я скажу, ці ты скажеш? Ну, як хочаце. Я вам зноўку вярнуся трошку ў часы... Мао Цзэдуна. Не, часы пачатку где-то 20-го года. Калі толькі распачыналася вось эта эпапея па падрыхтоўцы да выбарчай кампаніі. У мяне адбылись размовы з некаторымі прадстаўнікамі, як вы называеце, так званай новай апазіцыі. І я ім казаў адкрытую. Я не буду ўжо прозвішча называць, я ім казаў адкрытую. Хлопцы, у нас у старой апазіцыі, як вы нас называеце, ёсць досвед, але ў нас няма ресурса, таго ресурса, які патрэбен на выбарчай кампаніі. У вас ёсць ресурс, але у вас няма досведу. Давайте мы аб'яднаем наши высілкі, атрымаецца класная, выдатная кампанія. Калі коротко, я вам скажу так, адным сказам, што я пачуў адказ ад такіх людзей. Яны мне сказалі, вы 26 год змагаліся з Александром Лукашенком неправільна, вось у гэтым годзе мы вам пакажам, як трэба змагацца і перамагаць Александра Лукашенко. Ну, это было сказано тады. Зараз то яны ўжо бітыя, кажуць, вучаныя. Ну, зараз я з імі на гэты конт не размаўляў. Ну, я тут думаю, што павінна яшчэ прыйсці асэнсаванне таксама ўдзелу, палітычнага ўдзелу, што значыць такое палітычная партыя, бо там мала хто разумее, што гэта такое, і як выкарыстоўваць арганізацыю. А стварыць новую палітычную арганізацыю ў цяперашніх умовах, это, ну, мы разумеем абсалютна немагчыма, дзе тебе могуць просто за одну коску ў дакуменце, ну, просто не зарэгістраваць фармальна. Таму той сітуацыі, у якой мы зараз знаходзімся, я бачу толькі адно, гэта далучацца да тых палітычных партый па палітычных перавагах,
па ідэалогіях, якія падабаюцца. І я хочу сказаць, што у БСДП зараз вельмі даволі так заўважна ідзець абнаўленне нашых партыйных шэрагаў, вельмі шмат людзей у некаторых, скажем, не ва ўсіх, але ў некаторых рэгіёнах далучаюцца да партыі і гатовы ўжо удзельнічаць таксама в выбарчай кампаніі, таму што гэта значна прасцей рабіць. Калі распрацавана цалкам гатовая ідэалогія, калі ёсць платформа, калі ёсць механізм вылучэння, скажем, кандыдатамі і ў парламент можна вылучыць без збору подпісаў, гэта моцна эканоміць ресурс, дзе можна вылучыць у выбарчай камісіі, назіральнікам вылучыць, альбо таксама вылучаць у склад мясцовыя саветы ўсіх узроўняў, таксама кандыдатаў. І плюс яшчэ адна перавага у арганізацыі, палітычных партый, то, што можна, тэму гэту сёння ўжо закраналі, падаваць заяўкі на правядзенне масавых мерапрыемстваў колькасцю больш за 1000 чалавек. То бок гэта той ресурс, які не выкарыстоўваецца на поўніцу. Я думаю, што у наступную выбарчую кампанію мы яго будзем яшчэ больш актыўна задзейнічаць для таго, каб быць яшчэ больш прывабнымі для нашых грамадзян і каб даносіць тое, што мы хочам. І вельмі важна, што каманда абнаўляецца. Я думаю, у БНФ гэтая тэндэнцыя зараз ідзець. І БСДП, у прынцыпе, можна пералічыць па пальцах, колькі арганізацыі скарыстоўваюцца гэтым, бо ёсць крызіс, да, у момант крызіс гэта кропкі росту, у тым ліку як для апазіцыі, як для старой апазіцыі, так для новай апазіцыі, альбо тым самым таксама як і для розных плыняў номенклатуры, якая можа узмацніць свае ролі альбо аслабіць. Ну што ж, такім чынам чакаем, чым скончыцца эпапея з падачай заявак на 25 сакавіка, на Дзень волі. Бачым з таго, што вот так вот мірна сядзяць правыя і левыя разам, што кансалідацыя правага і левага крыла адбылася, але вось да кансалідацыі старой і новай апазіцыі яшчэ не гатовыя, відаць, абодва бакі. Дзякуй вялікі. Рыгор Кастусёў, Ігор Барысаў, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.